Д другі мільён тонн збожжа сабраны ў Барусі. подадзеных ад міністэрства сельскай гаспадаркі і харчавання на раніцурэга жніўня ўРспубліцы намалдшана 1944 тысячи тонн збожжа. Як падкрэсвае спецыялісты ведомамства гэта лічба па выніках хучарашняга дня. Значыць пасля бягучага рабочага дня ў краіне будзе больш чым 2 мільёны тонн збожжа. Збожавыя і зернебаыя культуры без кукурузы, грэшкі і проса уРспубліцы ўбраныя са звыш 24 процентаў плошчаў. У гродзенскай вобласці са звыш 20 процентаў ад плану. Гэта амаль 622000 гектараў. І прадаўжаецца другі ў костра у краіне ён праведзены на 7 процент плошчаў. Нарыхтавана 6511000тонн сена, 11,4611000 тонн сенажу і 355,9 тысяч тонн сіласу.